Гора мне бедной, беда гаротной, з усіх баков я абрабавана, з усіх уладанняў сваіх абабрана, з усіх убранняў сваіх абадрана на ганьбаванне свету. Але ж і вам, што мною спагардзілі гора, што былгалі мяне беда, што бакралі мяне галеча і што прагналі мяне туга. Сыноўняя непабожнасць бацькам знявага, а матчын праклён загуба сынам. Аўтара гэтага звароту ад імя праваслаўнай царквы да ўсяго люду паспалітага ад арышту ўратаваў толькі псеўданім, якім ён падпісаў свой твор. Сама ж кніга была забароненая, за яе распаўсюд накладаўся вялізны штраф – 5000 злотых. Друкарня, дзе яе выдалі, была зачыненая, а рэдактар Лявон Карповіч кінуты ў вязніцу. Што за вялікая небяспека хавалася сярод старонак гэтай кнігі? Пасля Берасцейскага сабору 1596 года, што даў нашым продкам новую рэлігію уніяцтва, грамадства фактычна аказалася расколатае на дзве паловы. Тых, хто прыняў новую веру, і тых, хто не хацеў пакідаць праваслаўе. Абодва бакі імкнуліся давесці слушнасць сваіх меркаванняў. Вялася сапраўдная барацьба за душы людзей, і зброяй у гэтым змаганні стала слова. У 1610 годзе у друкарні віленскага брацтва Святога Духу пад псеўданімам Тэафіла Арталога быў выдадзены «Тренас» альбо «Плач Святой Усходняй Царквы». Гэты твор палемічнай літаратуры быў напісаны на польскай мове і адстойваў пазіцыі праваслаўя, і не проста адстойваў, а фактычна заклікаў да барацьбы супраць уладаў. Ягоным аўтарам быў Мялецій Сматрыцкі, вядомы пісьменнік-палеміст, грамадскі і царкоўны дзеяч вялікага княства літоўскага. Не прызнаўшы законнасць Берасцейскага царкоўнага сабора, ён выступаў як абаронца праваслаўя ў нашым гаспадарстве. Праваслаўе, што перажывала зараз глыбокі крызіс. У праваслаўным асяроддзі нашай тагачаснай краіны востра не хапала адукаваных асобаў, якія на роўнах маглі б весці высокаінтэлектуальную палеміку з уніятамі. Уніяты перамагалі у гэтай палеміцы, але выняткам справіла стаў Мілет Сматрыцкі. Яго выдатная адукаванасць, эрудыцыя, талент прынеслі яму заслужаную славу не толькі ў праваслаўным асяроддзі. Мялецій Сматрыцкі ўвайшоў у гісторыю не толькі як пісьменнік-палеміст, але і як выдатны філолаг. Працуючы рэктарам Кіевскай брацкай школы, у 1619 годзе ён выдае «Граматыку славенску», першы на ўзор еўрапейскіх падручнік па царкоўнаславянскай мове. Больш за 2 стагоддзі граматыка славенска заставалася адным з самых вядомых падручнікаў ва ўсходняй Еўропе. Рускі вучоны Міхаіл Ламаносаў называў яе брамай вучонасці. А ў 19 стагоддзі яна стала ўзорам для харвацкай, сербскай, балгарскай ды румынскай граматычных сістэм. Мялецій Сматрыцкі, цікавы чалавек, цікава жыццё, цікавы лёс. Здабыў славу не толькі папулярнасць, але славу ў маладосці сваім творам абарону праваслаўя. З такой энергіяй і імпэтам гэты твор напісаў, што адразу гэта прынесла яму славу, але ўвогуле стаўся слаўным пасля прыгатавання гэтай граматыкі славенскай, якая стала падручнікам на некалькі стагоддзяў для ўсяго славянскага свету.
У 1620 годзе Мілецій Сматрыцкі становіцца архіепіскапам полацкім. Але неўзабаве ён будзе вымушаны пакінуць радзіму, абвінавачаны ва ўдзеле ў забойстве уніяцкага святара Єзафата Кунцевіча. Сматрыцкі скіроўваецца спачатку ў Палесціну, потым у Грэцыю і Егіпет. У падарожжы ён правядзе доўгія 3 гады. Напрыканцы жыцця Мілецій Сматрыцкі прымае уніяцтва і адмаўляецца ад сваіх ранейшых поглядаў. І не проста адмаўляецца, а з такім жа пылам і талентам крытыкуе дагматы праваслаўя, які адстойваў іх раней. І цікава, канешне, паразважаць, чаму ён так перамяніўся, чаму пакінуў праваслаўе, перайшоў ва уніяцтва, чаму гэта зрабіў спачатку патаемна, хіба некае сумленне яго мучыла, не хацеў гэта выяўняць. Ну, некалькі прычынаў. Я, напрыклад, не веру, што гэта быў такі ідэйны пералом, духоўнае адкрыццё. Я думаю, гэта звязана з звычайным чалавечым лёсам. Чалавек пасталеў, чалавек пабываў у выгнанні пасля забойства Єзафата Кунцевіча на чужыне. Чалавек страціў малады імпэт і задор. І мусіў скарыцца перад сілай. Ось, гэта такі яскравы прыклад, як тое, што было ідэалам маладосці, становіцца непатрэбным у сталасці. Вучоны, філосаф, пісьменнік, святар, адзін з найбольшых інтэлектуалаў свайго пакалення, ён стаў адлюстраваннем таго часу, складанага, супярэчлівага, неспакойнага. Але нягледзячы на гэта, Мілецій Сматрыцкі назаўжды застаўся верным сынам сваёй радзімы, Рэчы Паспалітай.